Молдова зацікаўлена ў развіцці ўзаемавыгадных партнёрскіх адносін з Беларусю, наладжванні цесных эканамічных сувязяў з рэгіёнамі. Пра гэта заявіў надзвычайны і паўнамоцны пасол Рэспублікі Молдова ў Рэспубліцы Беларусь Віктор Сарачан падчас візіту ў Віцебскую вобласць. Літаральна месяц таму ён прыступіў да сваёй дыпламатычнай місіі, мае намер бліжэй пазнаёміцца з эканамічным патэнцыялам прыдзвінскага рэгіёну. Аб'ём тавараабароту з Рэспублікай Молдова ў сярэднім за год складае 10 мільёнаў долараў. Сёлета ён вырас і толькі за першы квартал склаў 4 мільёны. І гэтыя паказчыкі могуць быць значна большымі, упэўнены пасол Молдовы. Я думаю, что нужно находить какие-то новые точки соприкосновения. Надо искать какие-то новые схемы работы. Я все же предлагаю подумать над тем, что мы могли предложить друг другу какие-то кооперационные связи, создание совместных производств. Мы готовы сделать все для того, чтобы вы могли приближаться как можно ближе и чтобы были какие-то взаимовыгодные партнерские отношения в части торговли, кооперации, как удастся вам найти какую связь между собой. Потому что для нас это очень важно. Чем больше будете вы работать между собой, тем будет успешнее экономики обеих стран. Сустрэча з паслом праходзіла ў фармаце дыялогу. Прадстаўнікі аблвыканкама, прадпрыемстваў, СЭС Віцебскай, грамадскіх аб'яднанняў мелі магчымасць абмеркаваць надзённыя праблемы і перспектывы развіцця супрацоўніцтва. Дарэчы, сёлета спаўняецца 25 год з моманту ўстанаўлення дыпламатычных адносін паміж Беларусю і Молдовай.